Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст. А таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі. Гэта старэйшы эксперт Цэнтру новых ідэяў, былы дыпламат Павел Мацукевич. Павел, прывітанне. Прывітанне. А таксама дырэктар Цэнтру палітычнага аналізу і прагнозу, доктор палітычных навук Павел Вусаў. Павел, добрый день. Добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі, адна з тэмаў, прынамсі, гэта заява міністра замежных справаў Беларусі Владимира Макея, якую ён зрабіў пасля удзелу у нарадзе міністраў замежных справаў краінаў АБС. Ён у прыватнасці сказаў, што Беларусь рызыкуе страціць дзяржаўнасць, калі санкцыйны ціск будзе працягвацца. Ну, якраз вот дзень, калі гаспадар міністр удзельнічаў в этой нарадзе, быў таким санкцыйным днём, сан-днём, так бы мовіць, кажучы савецкай мовай, калі Еўразвяз, Злучаныя Штаты, Великобританія і Канада супольна прынялі новыя пакеты санкцый. Павел Мацукевич, ці згодны вы вот з гэтым прогнозом, з этой ацэнкай гаспадара Макея, што калі санкцыйны ціск будзе працягвацца, Беларусь рызыкуе страціць дзяржаўнасць. Ну вот пэўны час таму ён сказаў, што калі санкцыйны ціск будзе працягвацца, то грамадзянская супольнасць Беларусі будзе знішчана. Ну, збольшага, прынамсі, у значнай ступені, як бы, той яго прогноз спраўдзіўся. А гэты таксама спраўдзіцца? Ну, мне кажется, он об этом, о возможности утраты независимости говорил и раньше, когда, собственно, весь политический кризис только развивался, может быть, какими-то иными словами. И, в общем-то, я отчасти с министром Макеем согласен, потому что санкционное давление так или иначе, хотим мы это признавать или нет, толкает нас, все глубже вталкивает в Россию, это, как говорится, факт. Но в чем причина? То есть кто источник всего этого? Источник, причина как раз-таки поведение белорусских властей. Это в их власти было, скажем так, 9 августа правильно посчитать голоса и не устраивать все то, что они устроили. И тогда бы, собственно, до этой всей ситуации и не дошло. Павел Вусаў, а як вы ацэньваеце вось гэтую заяву і яе як бы валіднасці, спраўдзіцца яна? Бо шмат хто прыводзіць прыклад, ну это вот як тэрарысты захапілі закладнікаў, і вот яны кажуць, што калі вы там не прымеце нашы ўмовы, мы іх всех перастреляем. Ну, такая метафора, можна ёй скарыстацца, але вот лёс закладнікаў, ён сапраўды в руках этих людей. І як бы што рабіць, іх трэба как-то ратаваць, а з іншага боку, ну, патрабаванні тэрарыстаў задавальняць не хочется. Ну, тут я еще раз скажу, это метафора, але структурно схема подобная. И в этом сенсе могут же и забить террористы закладников, может и сдать Беларусь свою державность, стратить державность, ну, может быть и без великого жадания, але ну, вот так складываются, как бы мовить, зорки, не? На жаль, самый пессимистычны сцэнар, ён даволі рэалістычны ў нашых умовах сённяшніх. На маю думку, дэмантаж беларускай дзяржаўнасці непазбежны, і мы гэта ўжо зараз прасочваем у шмат якіх дзеяннях і кроках улады Лукашенка. І насамрэч узяты ў закладнікі не толькі грамадзяне Беларусі, але і сама краіна. І гэта апошні фарпост, магчымасць пагандлявацца з захадам, менавіта коштам дзяржаўнасці і суверэнітэту. Ну, мы бачым, што на сённяшні момант такой веры таму, што заяўляе і робіць беларускі аўтарытарны рэжым, няма, і парадыгма санкцыяў яна на сённяшні дзень дамінуючая, і хутчэй за ўсё змены у падыходзе да беларускага рэжыма ўжо не будзе з боку захада, нават калі працэс страты незалежнасці
стане непазбежны. А дэмантаж дзяржаўнасці мы пакуль што знешняга суверэнітэту мы назіраем у падпісанні 28 мапаў, у стварэнні вайсковых вучэбных цэнтраў расійскіх у Беларусі, у паглыбленні вайскова-стратэгічнай супрацы і таксама заявах Лукашенка пра тое, што ён гатовы нават размесціць ядерную зброю ў Беларусі. То бок мы бачым, што знешняя палітычная незалежнасць і суверэнітэт краіны ўжо знішчаны. Што можна рабіць, каб выратаваць краіну? Тут ужо адыход ад палітыкі санкцыяў, нават калі б еўрапейскі звяз гэтыя санкцыі б не ўводзіў, наўрад ці мог бы дапамагчы, бо як... Павел, я вас перапыню. Можа, это перабольшванне? Суверэнітэту уже не думаю, што перабольшванне... Не, ну ведаеце, Павел, вот так. У меня такое, знаете, заўсёды, не заўсёды, пасля 2014 года вот такая, как бы, гістарычны вопыт. Да, вот до 2014 года многие украинцы казали: ой, да Крым, ну это фактично Россия, там все российское, там куча российцев, там украинского ничего нема, украинская влада. До 2014 года, я думаю, и вы шмат чули такие разговоры. Але коли Россия туда реально пришла, когда Россия поставила там свой бот, свой стяг, свои войска, то вот зараз люди ведают, и украинцы ведают, что такое як бы то Россия, нібы то Россия, и что такое реальная Россия. Так вот в этом сенсе адносна Беларуси амаль стратила, когда это станет, коли яна стане паўночна-заходнім краем России, я думаю, что вы заўважыце адрозненне. Ну, Юрый, гэта мы з вами разумеем, так? І па-другое, калі ласка, не пераносьце тыя сцэнары і варыяцыі, якія Россия выкарыстала ў дачыненні да Украіны, там все ж таки была вайсковая акупацыя і вайсковы захоп тэрыторыяў. І калі самі умоўна беларускія улады дэмантуюць дзяржаўныя інстытуты і незалежнасць краіны з уласнай нібы палітычнай волі. Тут гутарка вядзецца менавіта пра гэта. Не пра тое, што вось раптоўна прыйдуць расійскія войскі і захопяць Беларусі і усталююць там сцяг на будынку Верховнай Рады, так, Беларусі, а менавіта сама Верховная Рада прымець, парламент, такое рашэнне. Лукашенко прымець, нібы дзяржаўныя інстытуты Беларусі прымаюць такое рашэнне. Гэта зусім іншы калінкор. Безумоўна, калі расійскі бізнес, расійская палітыка, расійская палітычная культура, такая, якая яна ёсць, прыйдзе сюды ў Беларусь, то большасць грамадзянаў, безумоўна, зарыентуюцца, і для іх гэта будзе шокам. Бо на сённяшні момант усё ж такі, не гледзячы на тое, што ёсць сітуацыя Крыма, ёсць сітуацыя Донбаса, ёсць дзеянне Расіі ў Беларусі, усцяж падтрымка Расіі з боку беларускіх грамадзянаў і пазітыўныя адносіны да Расіі даволі вялікія. І гэта праблема. То бок і шмат хто з Расіі усцяж, на жаль, звязвае палітычныя перамены у лепшае ў Беларусі. У гэтым праблема. Але вяртаючыся да таго, што можна зрабіць, так, вось, каб гэтага, у пэўным сэнсе можа захамаваць, стрымаць. Адзінае, што можна, гэта, канешне, у працэсе вось такога інтэграцыйнага захопу ці аблогі Беларусі пачаць даволі радыкальна, я маю на ўвазе з боку Захада, нават у палітыцы санкцый дзейнічаць у дачыненні да Масквы, а не разглядаць беларускі рэжым як аўтаномію, якая тут мае нейкую ўнутраную палітычную волю, а таксама, але перш за ўсё разглядаць Расію і інтэграцыйныя працэсы як механізм такога скрытага захопу Беларусі. Павел, у меня до вас два пытания. Первое, вот про тое, что в якой ступені санкції, а насамрэч яны, так выглядае пакуль, прынамсі пакуль яшчэ, далёка не пякельныя, не тотальныя, наколькі яны, як бы, чыннік, фактор вот этой страты дзяржаўнасці, калі яна сапраўды адбываецца. А может быть, это просто некий автономный, как бы, трек, по яким Беларусь шла
нават вот не было б ніякіх санкцыяў, все роўна з прычыны леташняга крызісу, з прычыны іншых як бы чыннікаў, они все роўна, Беларусь бы все роўна ішла туды, не? Ну, судя по всему, нет, потому что до августа 2020 года она все-таки туда не шла. И вот даже в начале августа мы там встречали танкеры с нефтью не из России. И мы интересовались, где еще можно купить энергоресурсы так, чтобы не в России. Ну, может быть, с вашей точки зрения, санкции недостаточно жесткие, с моей точки зрения, любые санкции, даже визовые, они как минимум создают такую нехорошую репутацию, а для бизнеса это, скажем так, очень не ахти. Проблема этих санкций заключается в том, что они так или иначе создают проблемы то в торговле там, нефтепродуктами, то еще с чем-то. И Беларусь находит теневые схемы как раз-таки в России и потихоньку переключает свой бизнес на бизнес через Россию, на бизнес от имени России и так далее. И вот этот вот теневой захват, он зашел дальше, чем, скажем так, заходит интеграционные программы сегодня. И в этом, пожалуй, на мой взгляд, существует и ключевой такой негативный, скажем так, эффект вот этого санкционного давления. Белорусская сторона их пытается обходить достаточно успешно, именно потому, что есть Россия. Россия имеет колоссальный опыт обхода санкций, связанных с историей Крыма. Вот. И эта схема работает достаточно благополучно. Понятно, что все самые, скажем так, тяжкие интеграционные документы, они уже были подписаны. Там, договор 1999 года, он предусматривал и флаг, и герб, и даже общее представительство в международных организациях. Но до воплощения вот этих знаковых с точки зрения интеграции вещей пока не доходило. А вот сейчас вроде бы подписаны на бумаге не очень знаковые вещи, а в реальной жизни происходят знаковые вещи. Создаются учебно-боевые центры, переключается экспорт ключевых белорусских позиций на Россию и так далее. То есть под шумок, под санкционный шумок происходит все то, чего Россия добивалась от Беларуси на протяжении всех этих лет. И причем оно происходит незаметно. В стране никто не замечает. Жизнь людей, в общем, как будто не меняется. Они просто однажды все мы проснемся в какой-то момент в стране, которая де-факто нам уже не принадлежит. Но де юра будет стоять белорусский пограничный столб, висеть белорусский флаг. И мы снова будем только в ООН со своим Павел голосом. А вот да. У меня такое до вас питание зноў жа пра тым же рэчышчы. Ну вот зараз подводятся вынікі, скажем, эканамічнага году, і яны вельмі, як то казаў, сімпатычны. То есть тут можна спрачацца, там тлумачыць асаблівасцямі знешняга рынку, але какой-то шалёны рост экспорту, причем шалёны рост экспорту у тыя самыя краіны, якія вводзяць адносна Беларусі санкцыі. Так з гэтага пункту гледжання як бы які ціск санкцый, прычым санкцыі, ну, это зразумела абсурдна, але як бы пасля санкцый атрымаліся вот такія поспехі. Так чым ціск, чым шкода? Ну, надо понимать, что в этом году исполнялись белорусскими предприятиями на экспорт контракты, которые заключались в предыдущие несанкционные годы. А вот уже в этом году, в текущем, новые контракты не заключаются, ну, скажем, там, на какие-то значимые экспортные позиции. Это значит, что эффект в любом случае откладывается там, на год или на два. Вот. Я думаю, что в 2022-2023 году мы начнем ощущать последствия. Кроме этого, если вы посмотрите на опыт стран, в отношении которых вводились санкции по линии Совета Безопасности ООН, когда обходить их было совершенно невозможно, когда за спиной не стоял какой-нибудь генеральный спонсор в виде России, все равно даже самые жесткие экономические санкции, их история растягивалась там, на лет 10-12, как в случае с Ливией, в случае с ЮАР, там, по-моему, 25 или 26 лет, в случае с Ираном 13 лет. То есть это в любом случае очень такая мера не
утром деньги, вечером стулья. Эффект в любом случае он происходит, но он точно происходит со временем. Ну, Беларуси в этом году еще повезло благодаря конъюнктуре. Ну, так или иначе, эффект в сухом остатке, эффект отложенный. Павел Вусов, вы И сказали он будет. про санкції адносно Росії, але справа в тым, што Росія і так пад санкцыямі. Велізарнымі санкцыямі за Крым, за Донбас. Акрамя таго, цяпер, магчыма, Расія атрымае яшчэ адзін пакет санкцыяў, так ці інакш. Калі не будзе вайна, магчыма, іх атрымае, ну а калі будзе вайна, то ўвогуле санкцыі будуць, я думаю, вельмі суровыя. Вот. И в этом сенсе, как бы, якая імавернасць, что Захад будзе вводзіць нейкія адмысловыя санкцыі адносна Расіі за тое, што яна як бы прыцягвае да сябе Беларусь. Ну, не да Беларусі. Калі тут вот на мяжы вайны балансуюць стасункі Расіі з Украінай, то там магчыма будуць санкцыі, але як бы санкцыі адносна Беларусі, они просто як бы потонут в этом море, океане санкцыі адносна стасункаў Расіі і Украіны. Не, хіба не так? Абсолютно згодны. Калі мы будзем ўжо разважаць пра Беларусь у кантэксце агульнарэгіянальнай праблемы з бяспекай, у кантэксце магчымай гіпатэтычнай вайны з Украінай, і калі мы будзем ацэньваць сітуацыю і падыходы Расіі да Беларусі менавіта з пункту гледжання прыгатаванняў да вайны з Украінай, то я думаю, што так ці інакш Беларусь пераўтворыцца ў адзін з фарпостаў Расіі, плацдармаў для агрэсіі супраць Украіны, калі мы будзем, безумоўна, ісці ў рэчышчы прагнозаў адносна вайсковых дзеянняў супраць Украіны. Для Расіі вельмі важна, каб Беларусь у гэты працэс была заангажаваная непасярэдным, прамым, наўпроставым чынам, магчыма, нават вымусіць з Беларусі удзел у гэтых баявых дзеянняў, прынамсі сіл спецыяльных аперацый. І, безумоўна, тады трэба чакаць, што на тэрыторыі Беларусі, на яе паўднёвай мяжы могуць быць размешчаны расійскія войскі. Калі мы разважаем у кантэксце будучай вайны, бо калі ўжо пачнецца адчынены вайсковы канфлікт, то тут уже нейтральных тэрыторыяў проста не будзе. І, безумоўна, тады разважаць адносна санкцыяў у дачыненні да Расіі па прычыне, скажем, таго, што яна робіць у Беларусі, не мае сэнсу. Гэта будзе глобальная санкцыйная вайна, глобальная эканамічная вайна, бо трэба тады і будзе хутчэй за ўсё уведзены нейкія абмежаванні транзіту праз Беларусь, бо гэта будзе краіна, якая будзе ўцягнута ў вайсковыя дзеянні. Тое, пра што казаў польскі ўрад, закрыццём мяжы татальнае з боку Захада на транзіт таксама ад тавараў, то бок фактычна мы будзем зусім у іншай рэальнасці, зусім пра іншае будзем разважаць. І мы ўжо будзем разважаць пра магчымасць ввогуле глобальнай трэцяй святовай вайны, калі сітуацыя будзе развівацца вось у такім драматычным рэчышчы. Калі ж дзеянні Расіі на мяжы з Украінай гэта толькі чарговы псіхалагічны ціск, так, змушэнне Захаду да нейкіх саступак, да дыялогу, да таго, каб Захад, Еўрапейскі звяз ЗША прынялі ў пэўным сэнсе парадыгму бачання рэгіёну і знешняй палітыкі Расіі, то тады будзе зусім іншы расклад. Калі Захад пабаіцца паглыблення гэтай канфрантацыі з Расіяй, калі будзе імкнуцца да таго, каб злагодзіць сітуацыю, злагодзіць канфлікт і пачне дыялог, тады ўжо дзеянні ў дачыненні Расіі з боку у дачыненні да Беларусі будуць зусім іншыя. І тут у гэтым кантэксце таксама Захад не асмеліцца, калі ён пагодзіцца прымірыцца ў пэўным сэнсе з Расіяй, не пагодзіцца ўводзіць санкцыі супраць Расіі, калі тая зрэалізуе поўнамаштабны інтэграцыйны працэс у дачыненні да Беларусі, бо новая парадыгма расійскай знешняй палітыкі і яе пазіцыя ў рэгіёне азначае
дамінацыю ў рэгіёне, дамінацыю геапалітычную ў Беларусі, у пэўным сэнсе ўплыву ва ўкраіне на постсавецкай прасторы у цэлым, і тады праблема Беларусі, конечно, ўжо нікога клапоціць не будзе. Павел Мацукевич, я вот памятаю, что вы, калі раней выказываліся наконт санкцый, крытычна выказываліся, вы прыводзілі розныя прыклады, ну, скажем, як абышліся з Каддафі, ну, я маю на увазе не в 11-м, а в 5-м, калі быў трек санкцый, так, адносна яго, але былі і перамовы. І з Мілошевічем, дарэчы, перамовы былі, і з Іранам былі перамовы. И вы казали, что ну вот просто ввести адносна Беларусі санкции и, маўляў, вот мы дочакаемся, калі под, так бы мовить, тяжером своих злочинстваў режима абрынецца. Ну, вы казали, что это не самое удалое как бы способ, что трэба перамоўны трек. Ну и вот як по чараўніцтву, калі мы с вами апошні раз размаўлялі, літаральна ўвечары тады. Спачатку мы з вами записали гутарку, вы сказали, что не кепска было б, каб Меркель патэлефанавала Лукашенку. Бах, Меркель тэлефануе Лукашенко. Аж 2 разы. Потом былі перамовы Макея з Барэлем двойчы, і нібыта была створана некая група перамоўная, і як-ніяк паляцелі самалёты назад в Дамаск, в Ирак. Як бы этот самый міграцыйны кризис, калі не завершены, то, ну, может быть, может кто-то скажет, может неправильно, но он был как-то залагоженный. Так вот эти звонки, эти контакты, эта группа, это и есть вот реализация того, про что вы сказали? Павел Мацукевич. Ну, это фрагмент, да, это все-таки фрагмент, и, на мой взгляд, история действительно благополучная, потому что после этих контактов, ну, напряжение на границе действительно спало, и самолеты повезли людей, мигрантов обратно. Можно вспомнить более ранний эпизод, когда Ватикан взаимодействовал с Лукашенко, и в результате этого смог вернуться в Беларусь глава Лукашенко, который освободил политтехнологов. Я придерживаюсь точки зрения, что с диктаторами, и как раз-таки опыт исторический это показывает, и Ливии, и Югославии, и Ирана, с ними можно эффективно обсуждать и решать любые вопросы, кроме связанных с их властью. И те исторические примеры, когда санкции сработали, а там все-таки, если мы берем ту же Ливию или Югославию, или ЮАР, или Иран, речь шла о действительно масштабных санкциях по линии СБОН. Это значит, что у этих стран не было за плечами никого, не было никакой поддержки, никакой помощи. Все страны вынуждены были обрезать, так сказать, все контакты с этими режимами. Но, то есть вот был такой мощный санкционный инструмент с одной стороны, а с другой стороны были тайные или явные переговорные треки. И задача не ставилась по максимуму свергнуть режим. Там были сформулированы достаточно четкие пункты, которые не касались вопросов власти ни в Иране, ни в Ливии, ни по большому счету в Югославии. Но тем не менее на весь этот процесс, допустим, в Ливии от момента постановки условий до их выполнения, несмотря на жесточайшие санкции, ушло 12 лет. Я не вижу оснований, почему в белорусской истории это, так сказать, такой же подход не был бы успешным. Да, это несколько отдаляет нас от той повестки, которую ставят перед собой белорусские демократические силы, там, о новых выборах и так далее. Ну а разве она в сегодняшних условиях актуальна? Разве она, скажем так, реалистична? На мой взгляд, абсолютно нет. Павел Гусев, она реалистична? Вот эта прапанова вашего тёзкі Павла Мацукевича, каб Захад, магчыма, і санкцыі, але і размаўляў, як бы мовіць, добры следчы. Тут ўсё пытанне ў тым, якую мы мэту ставім, так, размову ці санкцыю. Но мы ведаем, што мы ці яны.
Ну, санкції не ми з вами Ну, я вводимо. розумію. І Ви навіть мяне господар Мацукевич. ну ўсё роўна мы як частка грамадства, якая там працуе на змены, так вось у нас ёсць два механізма: дыялог і санкцыі. Ну, па-першае, у нашым гістарычным досведзе мы ўжо мелі так перыяд санкцыяў, перыяд адлігі і дыялогу, якія ўсё роўна прыводзілі да ўнутраных рэпрэсіяў. У 2010 годзе мы памятаем, што былі адменены часткова санкцыі, нават прыязджалі міністры замежных справаў Польшчы і Нямецчыны, абяцалі, Сікорскі абяцаў 3 мільярды даляраў Лукашенка, і МВФ якраз такі таксама ў той час выдзеліў крэдыты для Лукашенка. Тым не менш памятаем, чым скончыліся выбары 2010 году, так, новымі рэпрэсіямі, новай унутранай палітычнай грамадзянскай вайной. Потым пасля 2014 году да 2010 году мы таксама мелі працэс адлігі, нават такога маштабнага дыялогу, якога ў гісторыі Беларусі не было. У выніку мы маем 2020 год. То бок, калі знову ўзнікае пытанне, што мае на сваёй мэце дыялог? Цывілізацыю или дэмакратызацыю дыктатара — гэта ілюзія. Дыялог і ўнутраная палітыка будзе развівацца толькі выключна па правілах, якую навязвае рэжым. То бок у гэтых умовах усёй дэмакратычнай супольнасці неабходна было б сядзець ціха, не ўдзельнічаць у выбарах, падтрымліваць рэжым у тым яго кантэксце, у тым яго стане, у якім ён ёсць, ну і проста чакаць, пакуль Лукашенко памрэ. Так, бо інакш іншага выхаду няма, бо любыя выбары ва ўмовах такога дыялогу і адлігі палітычнай яны прыводзяць да крызісу, да рэпрэсіяў, да таго, чаму мы сталі сведкамі ў 2020 году. Палітыка санкцыі, ну таксама я тут згодны, яна не вырашае ключовых праблемаў, асабліва калі ёсць заплечча, калі ёсць, хаця я і ў 2006 і 2010-2011 годзе быў прыхільнікам санкцый, лічыў, што дыялог ніякага сэнсу, калі мы ставім на мэтай змены рэжыму, не мае, што гэта не прывядзе ні да дэмакратызацыі, ні да дэмакратыі, ні да свабоды, а толькі стварае ўнутраныя умовы для існавання працяглага сістэмы, і так ці інакш дойдзе да рэвалюцыі. У сённяшнім кантэксце, безумоўна, сітуацыя значна горшая для Беларусі, і санкцыі яны спрыяюць узмацненню ўплываў Расіі, бо трэба таксама сабе уяўляць і разумець, што ў 2006 годзе і нават у 2010 годзе Расія была зусім іншай, чым яна стала ў 2014 годзе. То бок зусім іншы быў геапалітычны кантэкст, зусім іншыя былі магчымасці. Я думаю, што у 2006, калі санкцыі працавалі на такім узроўні, на якім яны працуюць зараз, у 2010-2011 яны мелі большы эфект і магчымасці ўздзейнічаць на сістэму, чым яны маюць зараз, бо ў Расіі зусім уже іншыя падыходы і да Беларусі, і да свету, і да рэгіёну. Павел Мацукевич. Да-да. Таму я лічу, што калі мы разважаем пра такія вось ужо маштабныя ўзроўні канфрантацыі, у якую ўцягнута Беларусь, ні дыялог, ні санкцыі, яны ўжо не будуць мець такога эфекту ні доўгатэрміновага, ні кароткатэрміновага, бо зусім іншыя умовы, зусім іншая сітуацыя на міжнароднай арэне. Тут трэба шукаць, магчыма, нейкіх іншых механізмаў уздзеяння, менавіта на такія інтэрнацыянальныя аўтарытарныя рэжымы, якімі з'яўляюцца рэжым Лукашенка і Пуціна, і салідарнасць у дзеяннях менавіта Захаду. Павел Мацукевич, ну, наколькі я зразумеў думку Павла Гусава, што нічога не працуе, ні тое не працуе, ні дыялог не працуе, ні санкцыі не працуе, ні іх спалучэнне не працуюць. А вы лічыце, хоць што-небудзь можа працаваць
дзеля хоць якіх мэтаў. Ну вот вы сказали, что там мэта, грубо кажучы, зрынання рэжыму зараз не актуальна. А якія мэты, якімі інструментамі, на ваш погляд, увогуле можна дасягнуць ситуацию? Ну, санкциями и переговорным треком можно решать конкретные вопросы, не касающиеся вопросов власти, ну, с диктатурой, скажем так, Лукашенко. Вопрос ведь не стоит в том, чтобы сделать Лукашенко более демократичным. Вопрос сегодня стоит в том, чтобы освободить людей, чтобы прекратились репрессии. Санкции в этом смысле никак не укрепляют гражданское общество Беларуси, никак не помогают. Ну вот уже 5-й, там, 6-й пакет на выходе. То есть нельзя же сказать, что за эти 1,5 года белорусское гражданское общество подсобрало силенок, окрепло и вот-вот, так сказать, снесет этого ослабевшего батьку. Ну, абсолютно не так. Сносить режим будут белорусы. Но белорусы, как рабы в кандалах, этот режим никогда не снесут. Возможно, им нужна, то есть невозможно, я уверен, что нужен еще один такой период оттепели для Беларуси, который был в период 14-20 годы. Вот. И, может быть, на новом цикле удастся что-то сделать. Санкции, ну, некоторые, так сказать, собеседники по-хорошему не понимают. Поэтому без санкций, как говорится, никак. Но их главный недостаток состоит в том, что белорусы этим инструментом никак не управляют. То есть не мы контролируем этот инструмент, выделяем его силу. Не гражданские, не представители оппозиции, демократических сил. Их вводят западные страны, исходя из своей логики, исходя из тех инцидентов, которые считают для себя значимыми и чувствительными. А для них был значим и чувствителен инцидент с посадкой самолета, а сейчас миграционный кризис. И когда стороны стояли стенка на стенку, напряжение на границе только возрастало. А после 2 звонков напряжение спало. Ну, это факт. Поэтому если есть желание решать вопросы, то они решаются иным способом. Если есть желание демонстрировать солидарность, ну вот взяли ее, так сказать, продемонстрировали. Хотя это саму солидарность, с моей точки зрения, ну, с солидарностью в Европейском Союзе пока, собственно говоря, не пахнет. Поэтому все зависит от цели, которую западные страны, в данном случае мы ведем речь о них, будут перед собой ставить. Но я не думаю, что цель снести режим – это их задача. То есть новых выборов должно добиваться белорусское гражданское общество, и свержением этой власти, если вопрос ставится так, тоже должно. Это вопрос вот нашей компетенции, это не компетенция западных политиков. Павел, а як вы оцениваете, якую мэту перед собой ставят заходние политики? Звинуть Лукашенко? Заходніх палітыкаў, на жаль, няма ясных канкрэтных мэтаў. Так, калі б яны былі, гэтыя мэты, і ці нейкая стратэгія ў дачыненні да Беларусі, нават да Украіны, яна б была рэалізавана і агучана яшчэ раней. Тут якраз такі справа ў тым, што еўрапейскі звяз і захад, як такі, калектыўны захад, як любяць яго прапагандысты называць, не маюць яснай дакладнай стратэгіі, што рабіць не толькі з Беларусі, они не маюць стратэгіі яснай дакладнай, што рабіць з Украінай і з Малдовай. Так, былі прамежкавыя ініцыятывы, усходняе партнерства, і былі падпісаныя умовы пра асацыяцыю з Украінай, Малдовай, Грузіяй, гэта мела свой эфект, але гэта такія кароткатэрміновыя мэты, за якімі не праглядаецца бачанне таго, чым і дзе павінны быць Украіна, Беларусь, Малдова. Так, ёсць агульны універсальны падыход, гэта павінны быць дэмакратычныя краіны, свабодныя ад дыктатуры, але гэта хутчэй дэкларацыі, чым нейкія мэты. Бо захад, мы бачым, ён дзейнічае абсалютна рэактыўна, рэагуе толькі на тое, што робіць Расія, ці што адбываецца ўнутры краіны. Вось адбылася адліга, яны
задаволеныя. Ну вот вы кажете стратегія. Стратегія штука складаная. Я не упэўнены, што ў Захада в вашем разумении ёсць стратегія адносна России, Китая, Египта, там, Бразилии, скажем. Але про мэты. Вот есть какие-то мэты. Мы, умовно кажучи, вводим санкции, они ж какие-то активные дзеянні дзеля таго, каб што? Гэтыя мэты, ну, наколькі я разумею, на сённяшні дзень дэкларатыўныя, каб у Беларусі адбыліся змены, так, каб агульна змены, былі адпушчаныя палітычныя зняволеныя, былі арганізаваныя новыя выбары, вось гэтыя дэкларацыі. Гэта асноўныя мэты. Такія ж самыя мэты ставіліся ў 2006 годзе, ставіліся яны ў 2011 годзе, калі... Павел, я вас еще раз перепыню. Ну, вы же сустракаетесь с заходними дипломатами, размовляете с экспертами, с аналитиками. Когда вы с ними там за кружкой пива, я не ведаю чего, сядите, яны вам так кажут, мэта Захаду тым, каб спрыяць пераменам, ці больш канкрэтна? Больш канкрэтна нічога якраз такі не гаворыць. Нават піва не ратуе. Яшчэ раз скажу, што яснай стратэгіі ў дачыненні да Беларусі няма. Ёсць вось дзеянне і магчыма будзе гэта рэакцыя, магчыма няма. Бо як няма бачання, не было бачання яснай стратэгіі ў дачыненні да дыялогу, так там у 2014 годзе была больш-менш ясны падыход успрыняццё Лукашенка як гаранта стабільнасці рэгіёна, каб не дапусціць сюды Расію, каб уратаваць незалежнасць. Вось была галоўная мэта дыялогу. Хаця гэта збольшага была дэкларатыўная мэта, якая умоўна нават міф навязваўся Міністэрствам замежных спраў, Макеем і тымі аналітыкамі і публіцыстамі, які выступалі, які там тады служыў. Так, выступалі за дыялог і за ратаванне Беларусі ад кепскай Расіі. Зараз насамрэч нейкай такой глобальнай мэты чаканне ёсць чаканне эфекту. Вось што Лукашенко спужаецца там санкцыі, што рэжым будзе, пазіцыі рэжыму будуць падарваныя, ён пачне нейкім чынам аслабляць рэпрэсіі і ціск. Але я тут абсалютна згодны з Павлом Мацкевічем і з вами згодны у тым, што ніякага паслабленню рэпрэсій ўжо не будзе. Ці будзе дыялог, ці не будзе, абсалютна ясны зараз, абсалютна ясная парадыгма таго, што рэжым будзе базавацца усе наступныя гады выключна на гвалце, на рэпрэсіях сістэмнага характару і на падтрымцы Расіі, бо змянілася ўсё. І ўнутраная структура ўлады і грамадства, і змянілася геапалітычнае палажэнне Беларусі. А пра мэты я маю на ўвазе дэкларацыі адносна будучыні Беларусі, дзе яна будзе. Ці застанецца яна умоўна пад уплывамі Расіі, ці еўрапейскі звяз намагаецца і дыялогам, і санкцыямі ў перспектыве стварыць такія умовы, пры якіх Беларусь у будучым стане часткай еўрапейскага звязу. Такога стратэгічнага бачання у Европы няма. Ясно. Добре. Дякую вялікі. Дякую, Павел Вусов, дякую, Павел Мацукевич. А наші глядачі могуць сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум» і ў тэлеграме «Свабода» за тым, як далей будуць развівацца падзеі.